Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Тыдзень 17 чэрвеня по 23 чэрвеня, наступные 5 падзеяў. Галоўнае для всей Беларусі 19 чэрвеня 100 гадоў великому Василю Быкову. Другая падзея 18 чэрвеня пачатак визита Путина в КНДР. Третье, 22 чэрвеня, день пачатку войны паміж Німеччынай и СССР, день памяти Василя Быкова. Четвертое, 20 чэрвеня, лукашенковский режим будет позбавлять воли без суда. И 23 чэрвеня, 500 дзён, як няма информации по Миколаю Статкевичу. Шановные сябры, сапраўды вельмі великая радость у всего белорусского народа, это то, что 19 чэрвеня было 100 гадоў з дня нараджэння великого беларуса, классика беларускай литературы, выбітнейшага дзеяча беларускага адраджэння, фронтавіка і фронтаўца Василя Быкова. Некалькі ёсць видео на моем канале в Ютубе, прошу глядзець. А на гэтых 5 падзеях акцентую увагу на гэтай даце в першую чаргу, каб яшчэ раз павіншаваць весь беларускі народ з гэтым великим святам. Со святом Беларусь, со святом беларускі народ. Слава великому Василю Быкову. Свой да свайго па свае. Шановныя беларусы Варшавы, уже 2 гады трагічныя звесткі про тое, што загінуў на фронте Василь Грудовік. 30 чэрвеня Бирстейшн Прага о 19 гадзіне. Вечер памяти беларускага героя, які загінуў, абараняючы Украину. Варшава, улица Жанковская, 5. О 19 гадзіне. Свой да свайго па свае. 18 чэрвеня визит Путина в КНДР пачаўся. Як вы ведаеце, 2 дні гэты візіт цягнуўся. Можна, конечно, было бы сказаць про тое, што ізгоі паміж сабой і пачвары сустракаюцца, але ж нічога добрага гэтым візіце няма. Розніца ёсць с визитом во Вьетнам того же Путина, потому что все-таки Вьетнам занимает іншую позицию, чем КНДР. Ідзе падрыхтоўка да вайны. Наогул, адным з герояў мінулага тыдня быў прэзідэнт Сербіі Александр Вучыч, які перед гэтым в інтэрв'ю швейцарскай газете абвясціў аб тым, што в бліжэйшыя 3-4 месяцы можа пачацца вайна. Вось якраз гэтая злачынная ось Россия, КНДР, Иран – это падрыхтоўка да вайны. Ці зможа змягчыць візіт Анджэя Дуды, прэзідэнта Польшы, в Пекін, які пачаўся таксама на мінулым тыдні. Пра яго я буду казаць ужо в наступных 5 падзеях. Вельмі сумнительно. Я хотел бы выразить, между іншым, свой пратэст супраць планаў польскага ўрада перекрыць пераходы з Беларусью. Ад гэтага будзе удар толькі по грамадзянам Рэспублікі Беларусь, в тым ліку, якія і по польскай меншыне, тому што і тыя палякі, якія жывуць в Беларусі, яны просто будуць атрезаны жалезнай заслонай. Адначасна самому Лукашенку і его режиму абсолютно плевать на грамадзянаў. Больш того, калі прэзідэнт Сербіі мае рацыю і вайна пачнецца уже в гэтым годзе великая, а для этого есть абсолютно все подставы, так казаць. И я некалькі разоў таксама звяртаў увагу гледачоў на гэтую жахлівую верагоднасць. То трэба памятаць яшчэ одну жахлівую рэч, што той полигон сходняй дэспатыі, які сёння мае і прозвішча Путина, і іншыя прозвішча, и он пачынался праз Лукашенко, пачынался с 94 года, пачынался в Беларуси. И по великому рахунку, на великий жаль, вельмі великая верагоднасць, что менавіта з Лукашэнкі и пачнецца Третья сусветная война. Не прымаліся аніякія нормальные
меры в адносінах да яго не прымаюцца і цяпер. І па вялікаму рахунку, то вырашаныя былі ўсе гэтыя пачвары, і рэжым Александра Лукашенка, і пазнейшы рэжым Владимира Путина, в тым ліку і з дапамогай Захада. И вот теперь мы стоим перед таким фактом, что визит Путина отбывается в Полночную Корею, где абсолютно жахливо с правами человека, жахливо так, что, в принципе, можно всю передачу про это распавядаць. Корея на сегодняшний момент является вельмі сур'ёзным союзником России, поставляя великой колькости боеприпасы российскому войску, и магчымы далейшее супрацоўніцтва гэтых двух адсталых рэжымаў, выніку чаго можа пачацца в звязку з тым, што есть і рэжым Лукашэнкі, Третья сусветная вайна. Абсолютно жахліва, калі ўлічыць, што дзве папярэднія імперыялістычныя вайны, яны так моцна ударили і па Беларусі, і па беларускаму народу, што і сёння няма аніводнай сям'і, якая бы не пацярпела. І на вялікі жаль, вы бачыце, што нейкі тэатр абсурда зараз адбываецца, бо калі гэтая вайна будзе, то загіне таксама вельмі вялікая колькасць беларусаў, як і в першых двух сусветных. Але ж і цяпер, напередадні того, что может отбыться страшная трагедия, Великая война, белорусский народ робят виноватым. При гэтым дапамогі аніякай менавіта беларускаму народу нема. І адначасна народ робяць виноватым і таким чынам змацняют позиции и лукашенковской банды, змацняют позиции Москвы и Беларуси, и таксама в пэўнай ступені клічаць в Европу Великую сусветную войну. Это вельмі кепска. В чым выйсце? Выйсце толькі ў тым, каб прыгадаць, што мусяць быць і правы чалавека, і правы народаў. На вялікі жаль, гэта все парушаецца, прычым парушэнні ідуць зараз по всему свету. А беларусам трэба памятаць самае галоўнае, што толькі незалежніцтва, арыентацыя беларусаў менавіта на саму Беларусь і знесенне вось гэтай сённяшняй лукашэнкаўска-путінскай банды можа спыніць пачатак Трэцяй сусветнай вайны. Вельмі цяжкая сітуацыя. Неаднойчы казаў, што беларусаў загналі ў кут, і все-таки, шановное господарство, давайте разам рыхтаваць беларускі цуд, тое паўстанне, якое цалкам магчыма, калі злачынная лукашэнкаўска-путінская банда паспрабуе пагнаць беларускі народ, лукашэнкаўскае войска на вайну. Іншага момента просто не будзе. Спадзяемся на цуд, а покуль бачым, як пачвары, такія як Путін, ездзяць па свету, і як яны в адкрытую рыхтуюць Трэцюю сусветную вайну. Яна будзе жахлівая, это бачна і па той татальнай вайне, якая ідзе сёння ва ўкраіне. Там нічога не змянілася, зноў удары па гарадах Украіны, зноў ахвяры мірнага насельніцтва, зноў паўзучая акупацыя колькі-то десяткаў квадратных кіламетраў украінскай тэрыторыі расійскімі войскамі на розных участках фронта. И на великий жаль мает рацию президент Сербии. Может, тому столько и было скандалов, звязанных с Сербией на апошнім тыдні, что это просто подтверждает, что ягоныя словы, на великий жаль, могут спраўдзіцца. И это будет катастрофа и для Беларуси, и для Европы. Все трэба зрабіць, каб такого не было. Свой да свайго па свае. 2 ліпеня беларускія аўторкі вітрыне Дома Всходнего. Пляц Конституции 6, Варшава. Тутэйшы тэатр пакажа спектакль «Леди Макбет». Прыходзьце о 18 гадзіне. Свой да свайго па свае. 22 чэрвеня
гэта дзень памяці Васіля Быкова. Я наогул лічу, што нічога выпадковага няма. Я казаў пра 19 чэрвеня, пра вялікую радасць беларускага народа. Хацеў бы нагадаць, што ў 88 годзе, 19 чэрвеня, адбываўся першы мітынг у Курапатах, якраз на дзень народзіну Васіля Быкова. А дата 22 чэрвеня 1941 года і сёння вельмі актуальная в лукашэнкаўскай і маскоўскай прапагандзе, бо в гэты дзень пачалася вайна паміж нацысцкай Нямецчынай і камуністычным Савецкім Саюзам. Але 22 чэрвеня в першую чаргу для беларускага народа это сапраўды спамін пра тую жахлівую сусветную вайну праз велічную асобу Васіля Быкова. Бо так атрымалася, што 21 год таму назад, менавіта в гэты дзень, Васіль Владимирович Быков пакінуў нашу землю і стаў адным з тых, хто в нябеснай Беларусі. Вы ведаеце, калісьці ўсё роўна беларусам трэба будзе разграбаць усе гэтыя завалы ГБшнай прапаганды пра другую светную вайну, і гэта трэба рабіць менавіта праз асобу Васіля Быкова. Таму нельга забывацца пра гэтую дату, нельга забывацца пра тую велічэзную дэманстрацыю, якая адбывалася 21 год таму назад в Менску, бо пахавання Васіля Быкова ператварыліся ў магутнейшую акцыю беларускага нацыянальна-вызвольнага руха насуперак антыбеларускай уладзе. Хацела падкрэсліць, што і сам Лукашенко вымушаны быў збегчы з Менска, і нават івоныя бандыты не адважыліся нападаць на беларусаў, калі хавалі Васіля Быкова. Так было. Сёлетні юбілейны год ён таксама мае свае лыжкі дзёгця. Замест таго, каб распавядаць пра Васіля Быкова, взніклі нейкія разумнікі, нейкія вумнікі, якія пачалі чамусьці нападаць на памяць великого беларуса. І, зразумела, з агентамі рэжыма, зразумела, з прадстаўнікамі лукашэнкаўска-пуцінскай банды, зразумела, со всеми этими мерзотами типу Бондаровой, якая натуральна разразілася чарговымі антыбеларускімі выказваннямі, уже прыгадваючы светлае імя Васіля Быкова. Меня ўразіла тэзы пра быццам бы калабарацыянізм Васіля Быкова. Гэта наогул нейкі ідэатызм в Кубе. Хотел бы нагадать, что в Советском Союзе официально была кіруючая роля коммунистичной партии. И хотел бы нагадать историчный факт, то, что Василь Быков ніколі не был коммунистом. Тому, просто дзіўныя рэчы люди пишут. Акрамя іншага, яшчэ есть вельмі важный факт. Гэта беларуская мова. Спрабуюць некаторыя наши коллеги чамусь адыграць той факт, что Василь Быков приехал в город с белорусской вёски. Натурально, что гэта давалася цяжка ўсім. И Василь Быков не адразу стал великим. Не адразу он пачал писать книги. Натурально, гэта был такі же складаны працэс як кожнага чалавека. А вось прадстаўленне да беларускай мовы Васіля Быкова мы ведаем простое, что змаганне за беларускую мову в канцы 80-х годах вельмі тесно звязана і з імём Васіля Быкова і з тым аўтарытэтам, які ён меў в тым ліку і перед маскоўскімі кіраўнікамі. Боюся, что калі б не подписы Васіля, асабістыя подписы Васіля Быкова во всех листах, якія ішлі в Москву наконт занядбанасці беларускай мовы, адсутнасці яе в системе адукацыі, такое, калі б не было подпісаў Васіля Быкова, то я вельмі боюсь, что мы не мелі бы хвалю того школьніцтва беларускага, мы не мелі бы той пастановы, которые вымушаны былі прыняць яшчэ камуністычныя ўлады в Менску, бо все было вельмі цяжка заўсёды з беларускай мовай. Я выкарыстаю
наявность YouTube-канала, каб распавесці одну реальную гісторыю про российскую и белорусскую мову и про Василя Быкова. Это было 2003 год. Так атрымалася, что якраз в Менску проводили мы акции, присвеченные черговой годовине Белорусской Народной Республики. И нечеканно для меня корреспондентский пункт НТВ сказал, что они не будут давать информацию на конт вуличной акции. Это было связано с тем, что путинский режим на той момент начинал уже вводить цензуру. НТВ была такая переходящая телекомпания, еще некие парижские заводы там были. И раптом корреспондент НТВ телефонует и кажет, что у них в Москве есть проблема. Какая проблема? Василь Быков отмовляется давать интервью московским телеканалам. И вот, когда Василь Быков даст им интервью, то тогда они покажут репортаж о вуличном святковании Дня воли в Менску. Ну, я вымушены был звертаться до Сергея Наумчика, бо особисто вельми не хотел турбовать Василя Быкова на эмиграции по широкому причинам навод. Растлумачил ситуацию. Вот, вельмі попросил, что коли гэта магчыма, каб все-таки такое интервью адбылася. И вот уже, коли я отседел свои 15 суток за проведение чергового Дня воли, с карпунктом мне подорвали копию кассеты, где было интервью Василя Быкова. Ну, першае, натуральна, як только я побачил Василя Владимировича, он вельмі моцна змяніўся, потому что белорусы наогул все молодо выглядаюць, и то, что Василий Владимирович весь сивы, вось, и уже выглядает зусім не так, як я его бачил. Это было так само не вельмі добрый для меня знак. Але ж я кажу про мову. Подходят российские журналисты, кажут: Василий Владимирович, вы же разумеете, что вот мы будем там на весь былый Советский Союз показывать. Давайте, коли ласка, интервью по-российску. Добре, и что-то там размовляете. Включают камеру, и Василь Быков спокойно починає казати на нашій мові. Тому що цудовно розуміє, що нікуди вони не денуться, перекладуть. А наша мова така ж людська, як всі остальні. Тому, шановні білоруси, пам'ятайте про те, що все життя Василя Быкова гэта был практично подвиг. І коли ласка, не будьте корисними ідіотами, не допомагайте знішаць Беларусь. Потому что Беларусь – это и Василь Быков, и все наши герои, якія в небесной Беларуси. И 22 червня для белорусского народа мусить быть штогод днем памяти великого Василя Быкова. Свой даст свайго по свае. Шановные сябры, вельмі прошу падтрымаць YouTube-канал. Мой YouTube-канал. Вельмі добрая навіна, что уже есть 100 видео. Нічого выпадкового в свете нема. И то, что выступ, присвеченный на митингу 100-годию Василя Быкова, стал менавіта 100-м видео, это вельмі добрый знак. Калі ласка, падтрымлівайце фінансава, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, калі ласка, задавайце пытання. Будзем разам, жыве Беларусь. Свой да свайго по свае. 20 червня лукашенковский режим принял решение, что будет позбавлять воли без суда. Мы давно казали про то, что повернулись сталинские часы. Это решение так званой палаты представников тычыцца она не полногодовых, а лишь в той катастрофе, якую развязали сённяшнія ўлады, вот этой лукашенковско-путинская банда, я хотел бы нагадать, что уже 4 годы террору и репрессий в Беларуси, штодзень адбываюцца абсолютно жахлівыя падзеі. Мы уже звыкліся до завочных судов, мы давно звыкліся до того, что белорусов, калі их захопливают террористы с КГБ и Губасика, сбивают, после показывают ихние видео. Мы давно звыкліся до абсолютно жахлівых рэчаў. То, что сажают святароў. В субботу, 22 червня, мусил выйти шумилинский ксёндз Андрей Юхневич, який уже поспел отсидеть 45 суток, не вышел. Что будет с ним далей, неведомо. Жахливая ситуация по белорусских жанчынах и по Полине Шренте Панасюк.
і па Дар'і Лосік, і па дзясятках іншых жанчын. Наогул жах, што робіцца. І вось гэтае рашэнне палаты прадстаўнікоў, скіраванае супраць правоў дзяцей, это зноў-такі вельмі кепскі паказчык. Это яшчэ адзін той крок в прорву, который загоняет лукашенковско-путинская банда весь белорусский народ. И никого не повинно успокаивать тое, что сегодня таки жорсткі свет, калі пра права дзяцей мало того, что кажуць, вельмі мало, чамусьці державы все больш і больш берут на себя функции, якія, на мой погляд, відавочна абмяжоўваюць правы дзяцей. А в Беларуси вяртанне до сталинских часов абсолютно объективно и привело до вот этого жахливого решения Палаты представников, якое было принято 20 червня. На великий жаль. Свой до свайго по свае. Шановные белорусы Варшавы, что недели, что тыдзень, кожную неделю о 14 гадзіне адбываецца акцыя. Гэтую неделю 30 чэрвеня о 14 гадзіне помнік Каперніка. Калі ласка, прыходзьце, будзьма разам. Свой да свайго па свае. 23 чэрвеня таксама вельмі жахлівы юбілей. 500 дзён, як няма інфармацыі пра аднаго з лідераў беларускай апазіцыі Мікалая Статкевіча. Зноў-такі, а нічога выпадкова няма. Якраз цяпер такі жахлівы юбілей першого тура президентских выборов 1994 года. Я таксама звязываю паміж собой гэтыя дзве даты, потому что Лукашенко боится не только белорусский народ, он боится и персонально Миколая Статкевича. Бо Миколай – это наш Нельсон Мандела, и на великий жаль, тое, что нема 500 дзён информации про его, это просто жахливо. И ніякие там новые словы, якія вводятся в наш словник, типу инкоммуникада, не показывают той катастрофы, якая сегодня есть в Беларуси. На мой погляд, дэмцілы павінны былі штодзень казаць менавіта пра Мікалая Статкевіча и потребовать, как лукашенковский режим его просто показал. Мы этого не бачим. Это связано с тем, что есть розница поміж оппозицией и дэмцілами. Это есть вельмі простая политическая розница, потому что оппозиция лукашенковского режима – это те люди, якія не вызнаюць вынікі конституционного переворота, які был здзейснены Александром Лукашенко в выніку его незаконных референдумов. На великий жаль, демократичные силы признают гэтыя вынікі и бачаць свою легитимность в решениях Ермошинского выборчего балаганчика 2020 года. Это вельмі небяспечна для Беларуси. Именно это тому про лидеров белорусской оппозиции так мало кажуць. А калі кажуць, то заўсёды ўзнікаюць нейкія іншыя людзі, якім таксама даюць вось гэты новы тэрмін інкамунікада. Хотя размова ідзе зусім пра іншае. Размова ідзе аб тым, што все беларусы давно павінны былі бы патрабаваць «покажите Миколая Статкевича». Информации про его реально нема 500 дзён. И это вельмі и вельмі жахліва. Это таксама просто показчик того, что робяць с Беларусью, с белорусским народом, с белорусской оппозицией. И так не может быть. Шановные сябры, верим все-таки в белорусский цуд, верим в Беларусь, бо Беларусь жила, живе и будет жить. Живе Беларусь!